пытаецца ў людзей, што для іх з'яўляецца сімвалам Беларусі, першае, што яны называюць, — белы бусел. За ім ідзе ансамбль «Песняры» і яго таленавіты мастацкі кіраўнік Уладзімір Мулявін. Нарадзіўся ён 12 студзеня 1941 года у Свярдлоўску. Беларускі артыст, спявак, кампазітар, народны артыст Беларусі, заслужаны дзеяч культуры Польшчы, народны артыст СССР, заснавальнік і мастацкі кіраўнік беларускага вакальна-інструментальнага ансамбля «Песняры». Музыкай Мулявін захапіўся ў 11-гадовым узросце. Гітара стала яго спадарожніцай на ўсё далейшае жыццё. Уладзімір захапіўся фолк-рокам і ў 1969 годзе стварыў гурт «Лявоны», аснова рэпертуару якога — беларуская народная музыка. Яго голас пранізваў душу наскрозь, як пранізваюць гарачыня або холад. Яму верылі заўсёды і вераць цяпер, пра што б ён не спяваў: пра каханне, пра Беларусь, пра вайну. Ён валодаў голасам асаблівай унутранай сілы і магутнай энергетыкі. Чаго вартыя радкі з яго знакамітай малітвы: «Я буду молиться и сердцем, и думами, распетою буду молиться душой». Народны артыст СССР, савецкі беларускі музыкант, спявак, гітарыст, кампазітар, аранжыроўшчык Уладзімір Мулявін умеў слухаць, што спявае народ, як ён спявае. І гэта, нягледзячы на тое, што ён, які стаў амаль што сімвалам нацыянальнай самасвядомасці, не ведаў беларускай мовы, але вучыў яе, каб разумець і спяваць беларускамоўныя тэксты сваім выдатным голасам. Ён, рок-музыкант, амаль інтуітыўна перакладаў на свой лад фальклорныя словы і мелодыі. У 1970 годзе ансамбль пад кіраўніцтвам Уладзіміра Мулявіна змяніў назву «Лявоны» на «Песняры» і пад ёю перамог на чацвёртым усесаюзным конкурсе артыстаў эстрады ў Маскве. Асновай творчасці Уладзіміра Мулявіна і ансамбля «Песняры» з'яўлялася народная песня, беларускі музычны фальклор, і паэзію класікаў нацыянальнай літаратуры музыканты змаглі аб'яднаць з элементамі разнастайных музычных кірункаў. У рэпертуары ансамбля ёсць песні на вершы Янкі Купалы, Якуба Коласа, Рыгора Барадуліна, Максіма Багдановіча і іншых. Песняры часта звярталіся да буйных музычных форм. Ансамбль паставіў дзве рок-оперы на вершы Янкі Купалы: «Песня пра долю» і «Гусляр». Шматгранны талент Уладзіміра Мулявіна, спевака, аранжыроўшчыка, кампазітара, высокі ўзровень выканаўчага майстэрства калектыву спрыялі стварэнню твораў, якія з'яўляюцца істотным укладам не толькі ў беларускую эстрадную музыку, але і ў скарбніцу сусветнай музычнай культуры. На працягу дзесяцігоддзяў «Песняры», якія сталі музычнай візіткай краіны, аб'ядноўвалі яркіх вакалістаў і музыкантаў розных пакаленняў. У гісторыі калектыву ёсць і зорныя склады, і залатыя часы, і легендарныя хіты. Часткай іміджу сталі арыгінальныя вобразы і касцюмы, доўгія плашчы з беларускім арнаментам, шляхецкія кунтушы, паясы. На 25 годдзе ансамбля Уладзімір Мулявін выйшаў на сцэну летняга амфітэатра Віцебска у аскетычным вобразе ратніка у кальчузе і спеў праніклівую малітву на словы народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. Музыкант удастоены ганаровых званняў Беларусі, СССР і Польшчы, узнагароджаны ордэнам Францыска Скарыны. У маі 2022 года Уладзімір Мулявін трапіў у аўтакатастрофу і, атрымаўшы вельмі цяжкую траўму пазваночніка, больш як паўгода правёў практычна без руху. А 26 студзеня 2003 года, праз 2 тыдні пасля свайго дня нараджэння, пайшоў з жыцця. У Маскве на алеі зорак у 2001 годзе была закладзена зорка Уладзіміра Мулявіна. І менавіта стваральнік «Песняроў» стаў першым з беларускіх артыстаў, чыё імя, на жаль, пасмяротна увекавечылі на алеі зорак у сталіцы славянскага базару ў Віцебску. У Мінску яго імя носіць бульвар на доме, дзе ён жыў, мемарыяльная дошка. Музей Уладзіміра Мулявіна ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі. На бульвары размешчаны сквер імя Мулявіна, дзе ў 2017 годзе адкрыты помнік артысту. У 2015 годзе выйшла ў свет кніга Людмілы Крушынскай «Уладзімір Мулявін сэрцам і думамі». Тут ёсць цікавыя звесткі і сведчанні па гісторыі ансамбля «Песняры». Імя Уладзіміра Мулявіна знакавая для беларускай культуры. Выдатны музыкант. Ён адкрыў новую эру ў гісторыі айчыннай эстраднай музыкі. Дзякуючы творчасці створанага Уладзімірам Мулявінам ансамбля «Песняры» увесь свет даведаўся пра Беларусь, яе песні і мову.